Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і перш за ўсё я хочу прадставіць нашага гостя. У нас у студыі гісторык ці папулярызатар гісторыі, тут як каму больш падабаецца, вядоўца гістарычнага YouTube канала Вусы з Карыны і праграмы адпаведнай на канале Белсат, ну, грамадскі актывіст Тимофей Акудович. Прывітанне, Тимох. Вітаю, Зміцер. Ну і са святам. Сёння ж акурат таки той дзень, калі былі наши нацыянальныя сімвалы прызнаныя дзяржаўнымі. Так, важная дата. Я думаю, что мы про гэта таксама поговорим, але давай да такой прыемнай, ну не ведаю, наколькі там навіны не навіны, але прыемнасці у тым, что Вусы з Карыны вярнуліся на Белсат і вярнуліся ізноўку пачынаюцца выпуски, але нейкія змены, я чуў, там у вас адбыліся. Як змяніліся у Скарыны вусы? Прызму, я не ведаю, там Рэчы Паспалітай двух народаў. Не, вот тут якраз-то у меня ад пачатку была ідэя ў тым, што нашу агульную гісторыю, ну, беларусы асабліва такія свядомыя, зацікаўленыя, ну, трохі ведаюць. Ну, там Панятоўскі, Стэфан Баторый, Касцюшка, ну, мы ведаем гэтыя імёны, прозвішчы. Пры гэтым беларус цалкам губляецца ў гісторыі да Люблінскай уніі, да? Вось все этой Казіміры, вялікія, Баляславы, это ўсё цёмны лес. А пры гэтым, ну, процьма беларусаў жыве ў Польшчы зараз, і недавно паглядзеў нарэшце эту лекцыю Тимоти Снайдера, якую ён чытаў у Вене па гісторыі Беларусі. І ён там больш расказвае пра вікінгаў і пра грэкаў, чым пра беларусаў, таму што кажа, што Беларусь это месца перасячэння. Добра, хоць што не пра печенегаў. Да, вось. І тут ёсць свая рацыя, што каб лепш даведацца гісторыю Беларусі, нам трэба шырэй глядзець за межы. І я вось падумаў, што цікава было б, карысна будзе і самім беларусам паглядзець, які ў Польшчы жывуць. І мы вот вырашылі так сумясціць. Это як бы гісторыя Польшчы і сувязь гісторыі Польшчы з гісторыяй Беларусі. Што важна, мы выйшлі за студыю, мы падарожнічаем. Вось, это новы для нас экспірыенс, бо это зусім іншы фармат. І мы спрабуем крыху паказаць прыгожыя польскія мясціны, там Познань, Гнезна, Гданьск, Люблін. У той же час расказаць пра нейкія важныя базавыя рэчы з гісторыі Польшчы і правязаць яе нейкімі сувязямі з гісторыяй Беларусі. То бок, умоўна кажучы, гэта, ну, такі, можа быць, у пэўным сэнсе адукацыйны курс па польскай гісторыі ці гісторыі Польшчы для тых беларусаў, якія вымушана, не вымушана, але апынуліся ў Польшчы, ну і каб ведалі ўсё-такі гісторыю той краіны, дзе яны жывуць зараз. Ну, адукацыйны курс, напэўна, залішне гучна. Гэта, хутчэй, спроба зацікавіць беларусаў гісторыі Польшчы, паказаўшы, што это не нейкая абсолютна чужая гісторыя, а гісторыя вельмі цікавая сама па сабе і блізкая да нашай, дзе перасячэнні бываюць у самых нечаканых месцах. Там вот першая перадача выйшла 2 тыдні назад. Мы паехалі ў Познань, расказвалі пра Баляслава Храбрага, аднаго з першых там польскіх князёў, і падавалася б, ну, дзе Познань, дзе Беларусь. Але не, ён хадзіў паходамі на Кіеў, это ён пасадзіў у Тураве там першага каталіцкага святара, які першы там хрысціў па заходнім абрадзе там жыхароў Палесся, і знаходзім нейкія сувязі, ну, не да канца відавочныя. Пры гэтым паказваем Познань, вельмі прыгожы горад. Вось уже гледачы наши жартуюць, што праграма «Падарожжа не дылетанта па Польшчы». Ну, у гісторыі Польшчы мы, напэўна, таксама крыху дылетанты. Мы трохі расказваем, але там не паглыбляючыся. Таму такі, напаўдылетанцкі таксама паход. Нам важна заглыбіцца, паглядзець, пацікавіцца, зацікавіць людзей, каб яны далей ўжо шукалі самі. Але ось ты прыгадаў пра тое, што ось першая ваша праграма прысвечаная пэўнаму дзеячу, які таксама там праходзіў праз Беларусь, там некая нага яго ступала на зямлю сучаснай Беларусі. Далейшая праграма, вот ёсць якія планы? Ад самага пачатку прагучалі ў цябе такія словы беларуска-польскія нейкі там ці погляд, ці стасункі, ці гістарычныя моманты. Вот менавіта гэтаму аспекту будзе надавацца такая пэўная значная ўвага, ці як атрымаецца? Канешне. Будзе Гданьск, мы там знайшлі, ну і далёка не ўсё расказалі, бо у нас невялікі там час, таймінг, цікавыя аспекты з гісторыі Беларусі ў Гданьску. Будзе Люблін. Ну, а Люблін, Люблінская унія, это агулам гісторыя уніі, яна так ці інакш, это 200-гадовая
яна звязаная з Любліншчынай. Будуць цікавыя аспекты з Варшавы, вакол Варшавы, таксама пра гісторыю дзівілаў, гісторыю нейкіх там, ну, дзеячоў з тэрыторыі Беларусі, які ў Польшчы нешта рабілі. То бок, калі браць, вярнуцца, то есть гэта 9 праграмаў запланавана. Ну, пакуль што так. Магчыма, і пашырэнне потым, як пойдзе, ад чаго залежыць? Ну, ад таго, наколькі людзям будзе цікава, я так думаю, наколькі яны ўспрымаць, бо відаваць, што гэта крыху эксперымент, гэта крыху пошук новых фарматаў. Тут пытанне, як мы справімся з вот этим фарматам на вуліцы, да, бо мы ж такія былі кабінетныя вось работнікі, а тут надо хадзіць ездзіць. Пытанне, наколькі беларусам, бо это гіпотэза, што беларусам у Польшчы будзе цікава пра гісторыю Польшчы даведацца, карысна. Ну і ўжо ёсць, пад першым відэо ёсць досыць шмат каментароў, што нарэшце не просто пра гісторыю Беларусі, нарэшце не вот гэты набор стандартных фактаў, які мы ўсе даўно ведаем, нешта новенькае. Калі гэта сапраўды будзе цікава, то магчыма і будзе працяг. Такім чынам, гэта не зараз не вусы з карыны, а вусы сармата. Сармацкі вус, так. Мы вырашылі пакінуць вусы, але пералепліваем іх. Слухай, патлумач ўсё ж таки гледачам недасведчаным, непаглыбленым у гісторыю сармацкі вуз, сарматы, гэта хто? Ну, ідэалогія сарматызма, гэта ідэалогія, якая там зарадзілася, напэўна, ў 16 стагоддзі, была пабудаваная на міфе польскай шляхты пра тое, што яны паходзяць ад старадаўняга племені сарматаў. Вось, ну, сапраўды было такое племя, відавочна, там не мае на асаблівае дачыненне там выключна там да шляхты польскай, но але яна распаўсюдзілася на ўсю тэрыторыю Рэч Паспалітай, і сармацкая ідэалогія, гэта ідэалогія такога мужнага, крыху варвара падобнага шляхціча, які прытрымліваецца традыцыйных хрысціянскіх каштоўнасцяў, пры гэтым па-свойму такі рамантычны, далікатны, але ваяўнічы. Ну, вот такая сумесь, бараковая сумесь, якая паўплывала на архітэктуру, на вопратку шляхты, вот это слуцкі пояс, это частка вот этой некай сармацкай ідэі. І нават на палітыку. Вельмі часта гісторыкі звязваюць нават знікненне Рэчы Паспалітай з гэтай ідэалогіі сарматызму. Это складаная, цікавая з'ява. Ну, яна і сармат — это часта чэк з вялікімі вусамі. Так? Вось, таму мы вырашылі такія самыя вядомыя польскія вусы, гэта там Пілсудскі і Лех Валенса, ну, але это ж 20-е стагоддзя. Нам хацелася глыбей. Калі браць глыбей, то, ну, напэўна, сармат. Так, вось, таму мы прыляпілі туды наши вусы. Я ведаю аднаго беларуса з такімі добрымі сармацкімі вусамі. Калач называецца. Да. Ну, традыцыя вусоў вялікіх і сарматызму, яна ж сягала ўсёй тэрыторыі Рэчы Паспалітай. У тым ліку Вялікае княства Літоўскага, таму зноўку гэта і наша традыцыя. Таксама я там цэнтр, напэўна, больш Польшча, але звязана з нашай гісторыяй, і гэта прыгожыя вусы і на шляхецкіх партрэтах з Беларусі таксама можна ўбачыць. Безумоўна. Алей Бабраштейн пытаецца: Гданьск — гэта нямецкі Данцинг, які ніколі не быў польскім. Як будзе асвечаны гэты кантэкст? Все будзе асвечана, пра ўсё пра гэта раскажам. Відавочна, Гданьск гэтым і цікавы, што это шалёнае перасячэнне вельмі розных культур, ідэалогій, і зноўку не шмат хто пра гэта ведае з беларусаў. І пры гэтым Гданьск цікава звязаны з гісторыяй Беларусі, з гісторыяй Вялікае княства Літоўскага, но я пакуль не буду расказваць, як, паглядзець. Ведаеце, у мінулым годзе, здаецца, ці пазамінулым мяне запрасілі ў Гданьск на святкаванне Дня волі 25 сакавіка, і распачалі мы гэты дзень з паходам на могілкі мясцовыя. І там вельмі цікавыя асобы беларускага руху эмігранцкага пахаваныя, якія значны ўнёсак унеслі. Безумоўна, не тыя, якія маюць дачыненне там Вялікага княства Літоўскага, гэта ўжо не захавалася, але вось пазнейшая эміграцыя ўсё ж такі ёсць там. Ну, на жаль, пра гэта мы не расказвалі ў відэо, але так, Гданьск цікавы яшчэ і тым, што там з 60-х гадоў прысутнічае беларускі такі эмігранцкі рух, вось, са сваімі вядомымі асобамі, сваімі дзеячамі, і гэта... Ой, да тэмы эміграцыі 20-го стагоддзя то трэба яшчэ аднойчы дабрацца, асобная вялікая гісторыя. Гэта ўжо будуць вусы нейкія там новыя там. Ну, так, трэба камусьці прыляпіць яшчэ і паездзіць па беларускіх эміграцыйных асяродках па ўсім свеце. Добра, калі ўжо мы закранулі тэму польска-беларускіх адносінаў, давай, можа быць, звернемся да тэмы такога
як это правильно сказать, як слово новое придумляюць, это самое новояз называется по-расійску, новомоўныя словы. А калі новыя святы придумляюцца з нейкіх ідэалагічных таких патрэбаў на патрэбу ідэалагічнага рэжыму, гэта як называется у гісторыкаў? Ёсць нейкае адмысловае слово? Не, напэўна, тэрміна такога няма. Ну, гэта ж адбываецца па ўсім свеце. Палітыкі заўсёды шукаюць гістарычных падзей, да якіх можна было б прывязацца. Ну, але мэта якая? Ой, ну, по-рознаму. Ну, вот мы маем конкретную мэту как бы аб'яднаць ці прадэманстраваць адзінства беларускага народа. І выбіраем для гэтага дату 17 верасня. Патлумач мне, калі ласка, як гісторык, наколькі яна адпаведная мэце пастаўленай вось ідэалагічнай прадэманстраваць адзінства беларускага народа? Ну, тут, мне здаецца, вельмі важна раздзяліць кантэксты. У сітуацыі, я не ведаю, там, до 20-го года можна было, і былі гэтыя дыскусіі, можна было спакойна сесці і падыскутаваць пра тое, наколькі гэта дата можа быць святам. Былі, дарэчы, з беларускам там цэнтрысцкага боку разважанні пра тое, што ну чаму не, ну аб'ядналася ж Беларусь, да, можна гаварыць. Но зараз это іншы кантэкст, абсалютна відавочна, што зараз гэтае свята падымаецца на сцягі выключна для таго, каб паставіць яшчэ одну заслону жалезную на заходняй мяжы, каб яшчэ раз паспрабаваць даказаць беларусам, што з таго боку буга жывуць нейкія там злодзеі, нелюдзі, вось, і мы не мусім ісці ў той бок і глядзець на вот у той бок. Якія да гэтага часу жывуць расчараваннем, што яны не могуць беларусаў халопамі сваімі тут трымаць. Так. І гэта не проста, ну, як бы ідэалогія ж можа быць стратэгічнай. Ну, нормально, там нацыі трэба пункт аб'яднання. Вось у 90-х годах прынялі рашэнне, якое таксама мне вельмі не падабаецца, ну але вот 3 ліпеня зрабіць святам. Дрэннае рашэнне, ну там было, ім хоць за нешта трэба было учапіцца, яны за гэта учапіліся. А тут абсолютна тактычная задача. Вот наба зараз развіць нянавісць у дачыненні да палякаў. Гэта тактычнае рашэнне, тут сіюмінутнае, я ўпэўнены. Ну і 17 верасня ідэальна для гэтага падыходзіць, яны учапіліся. То есть, умоўна кажучы, не пра адзінства беларускага народа ідзе, а пра стварэнне там ці скажем ворага, вобраза ворага на захадзе у асобе польскай нацыі. Ну, мне падаецца, што так, просто менавіта зараз такі кантэкст, што ну гэта я не бачу іншых прычынаў, таму што ну яшчэ раз мы спакойна гаварылі на тэму 17 верасня як неадназначнай даты ў гісторыі Беларусі, дзе ёсць негатыўныя бакі, але ёсць пазітыўныя. Беларусь сапраўды аб'ядналася. Мы гаварылі спакойна до 20-го года, некаторыя людзі нават святкавалі. Но тое, што робіцца цяпер, з якой пампезнасцю, з якой аднабаковасцю гэта ўсё робіцца, ну это відавочна тактычная, ідэалагічная, вельмі дрэнная задача для развіцця ненавісці. Вот глядзі, сапраўды цікавы момант атрымліваецца, калі паслухаць ідэолагаў лукашызма, ну якія там падтрымліваюць гэтую ідэю гэтага менавіта дня як свята, там дзень адзінства беларускага народа, яны сапраўды робяць упор на тое, што ну вось былі две часткі падзеленай дзяржавы, падзеленай нацыі, і дзякуючы вось гэтым падзеям атрымалася аб'яднаць і краіну, і нацыю. Тыя, хто выступае супраць гэтага, ну ці скажем не падтрымлівае гэту дату як святочную, кажуць у тым ліку, нават калі не браць польскі момант, як это ўспрымаюць палякі, нават з пункту гледжання беларусаў заходняй Беларусі, ну то бок яны не атрымалі вызвалення. І калі браць там Гродзеншчыну, вот эту Міншчыну, там з хлебам соллю асабліва не сустракалі вось гэтых расійска-бальшавіцкіх вызваліцеляў. На Палесе, да, былі розныя сітуацыі, там і з хлебам соллю сустракалі, там было вельмі цяжкае становішча сапраўды, але ну, как бы кажуць, што ну паглядзіце, ну мала таго, што не прымалі як вызваленне ад пачатку, але потым как бы адзін аўтарытарны рэжым памянялі на другі таталітарны рэжым. І колькі загінула беларусаў у там лагерах польскіх, ну я думаю, што ні ў якае параўнанне не ідзе з тым, колькі загінула у гулагах сталінскіх. Ну, конечно, абсолютно розныя лічбы. Ну, тут як бы
тут складана, тому што на самой справе калі мы кажам пра даты, які мы хочам зрабіць святамі для сваёй нацыі, то ацэньваць экспазіцыі там ці это прынесла дабро ўсім беларусам ці не прынесла, ну гэта можна заблытацца. Я сабе ў свой час прыдумаў такую як бы адзнаку, па якой, на маю думку, варта вызначаць нацыянальныя святы, это пра суб'ектнасць. То бок праблема 17 верасня не толькі ў тым, што это неадназначная падзея, што это удар у спіну палякам і так далей. Ну, это сярэдзіна 20 стагоддзя, это все адзін аднаму спіну білі там все. Пытанне ў суб'ектнасці. Беларусы ў гэтым вызваленні, як его там называць, не прымалі ніякага ўдзелу. Ну, в сэнсе, прымалі на ўзроўні салдат канкрэтных там. Не было такого, что там Янка Купала с Колосом ходили до Сталина с просьбой: калі ласка, дай на выдзелі нам дивизию, мы своих хлопцаў збярэм і пойдзем і адваюем заходнюю Беларусь. Не было такого. Это было чыста рашэнне палітычнае Сталіна, у якім беларусы не прымалі ніякага удзелу. Мне тут, я в свой час придумал такую як бы метафору. Быў такі лётчык Сергей Грицавец, у нас помнікам стаіць у Менску. Вось ён там двойчы герой Савецкага Саюза, на Ханхенголе воеваў, там заваяваў процьма медалёў. І Сталін вырашыў яго і яшчэ аднаго украінскага лётчыка зрабіць такімі сімваламі вот гэтага ўварвання. Іх запрасілі ў Маскву і сказалі: вот вы будете вызваляць Беларусь. А ў Грицаўца ў заходняй Беларусі сапраўды ягоная радзіма. Ён не бачыў 20 год. І это, ну, лагічна. Вот чалавек вяртае сваю радзіму. І ён палецеў у Менск на нейкую сустрэчу, а потым у ноч перад вот якраз уварваннем палецеў у Оршу на мясцовы аэрадром, і там пры пасадцы так атрымалася, што так як ніхто не ведаў пра гэта напад. Ён па інфармацыі пра тое, што будзе нападзенне, там, як заўсёды у бальшавікоў, это бывало ў апошні момант прыйшла, там штосьці гэтыя вялікія пражэктары перасунулі на нейкую іншую паласу, і па выніку Грицаўцу наступны самалёт, які ляцеў за ім, адрэзаў галаву. Вось. Просто за неразберыхі, якая была. А неразберыха была звязана з того, што беларусы не зналі нічога пра гэтыя падзеі. І мне падаецца, вот эта адрэзаная галава Грицаўца — это такі поўны сімвал таго, што Грицаўца, які мусіў быць сімвалам этого ўварвання. Што это якраз сімвал таго, што беларусы не суб'ектныя былі ў гэтай гісторыі. Калі яны не суб'ектныя, то як бы і напэўна не варта это святкаваць. Такая вот у мяне дзіўная думка. Ну так, і хацелася б тут чамусьці не прыгадваюць тыя ж самыя ідэолагі тых прыхільнікаў савецкай улады, якія жылі і дзейнічалі у заходняй Беларусі, і пра іх далейшы лёс. Ці хто-небудзь застаўся з іх жывы пасля таго, як іх вызвалілі бальшавікі? Ну да, але з іншага боку іх-то якраз узгадваюць з той пазіцыі, што типа яны з хлебам солю сустракалі. Ну мы ведаем, там ёсць гэтыя прыклады, у Скідзелі там цэлае паўстанне падымалі. То бок была частка вот этих вот заходніх беларусаў, якія верылі ў Сталіна. Вось, ну прапаганда працавала добра. Это была досыць папулярна. І типа на іх ідэалогію можна абаперціся. Вот это сапраўды вось этой гісторыі, это адзіныя хоць крыху суб'ектныя асобы, людзі, якія чакалі вызвалення Сталіна. Ну але тут я згодны, што па-першае іх было адносна не шмат, а па-другое, ну іх лёс жахлівы збольшага. Некаторыя, канешне, пайшлі па кар'ернай лесвіцы, але большасць там была рэпрэсаваная. Ну не большасць, там не ведаем лічбу, шмат хто. І это яшчэ адна нагода все-таки не адзначаць эту дату як свята. І трэба ўспамінаць. Ну мы мусім пра яе памятаць, несумненна, але яна не падыходзіць для свята. Ну я тут цалкам згодны, і тут, дарэчы, акурат такі днямі таксама спрэчка тут была у сацыяльных сетках з гэтай нагоды. Там прапаноўвалі, калі ўжо трэба там дзень там нейкага адзінства, то можна пазнейшую дату, не вот гэты дзень фактычна нападу на Польшчу з аднаго боку Савецкага Саюза, з другого боку немцаў, а можа быць, ну пазней, калі ўжо там былі прынятыя нейкія дакументы. Ну там было да, это як называлася, сход вялікі, на якім ухвалілі вот гэта. Да. Але ну мне здаецца, это было правільней, калі ўжо ісці там па гэтай дзіўнай логіцы, але ўсё адно дрэнна. У нас хапае дню незалежнасці, мне падаецца, на што? У нас ёсць 18-й год, ёсць 90-91. Нам бы там паміж 27 ліпеня і 25 жніўня выбраць. Вось, на што яшчэ адно гэта дата? Это чыста палітычныя гульні. Да, ну, любімая тэма, дарэчы, вашага калегі Марзалюка, які расказвае пра тое, што каб не было гэтага, то мы б зараз не мелі незалежнай Рэспублікі Беларусь.
Тут у мяне такі ёсць аргумент про тое, што на самой справе, калі б не было гэтага ўз'яднання, беларусы ўсё адно былі б. Бо відавочна і там дзейнічалі нейкія беларускія структуры. Канешне, Беларусь была раздроблена, но мы былі б. Сітуацыю, якой Беларусь не было б зусім, это калі б не адбылося ўз'яднанне ў 24 і 26 гадоў. Вось калі беларускія камуністы там дагрызлі ўсё-таки Москву і змаглі дабіцца таго, што вот это 6 паветаў мінскіх былі павялічаныя у 24 годзе, а потым 26 Гомельшчына далучылася. Вот калі Беларусь засталася у лічбе этих 6 паветаў, як это ад пачатку было, вот тады Беларусі не было б. Але хтосьці святкуе 24 год ці 26, ніхто не святкуе. Чакай, Тимох, як это беларускія там камуністы там ці там такія людзі, як ты сказаў, дагрызлі Сталіна, Капотова. Ленін жа стварыў там Беларусь, Украіну там і каго там яшчэ? Ну, і зямля плоская ж, відавочна, да, тут як бы это ж звязаныя факты. Ну да. Такім чынам у гэтай ўсёй сітуацыі як нам ўсё ж таки ставіцца, як беларусам сябе паводзіць, вот беларусы, якія жывуць у Польшчы, і тут палякам там даводзіцца, што там вот зараз яны там святкуюць вось гэты дзень, які балючая дата, балючы дзень у гісторыі Польшчы. Як нам сябе пазіцыянаваць з гэтай нагоды? Я думаю, про эту дату просто трэба ўспамінаць, вось, што яна была і яна памяняла гісторыю Беларусі. Вось, і эта дата адбылася незалежна ад нас. Про это таксама вот вельмі важна памятаць. Такіх дат у 20 стагоддзі было немало. Вось, і ну, мы мусім просто про іх успамінаць, і ўсё можна без... Мне падаецца, што далёка не ўсе падзеі гісторыі трэба абавязкова ацэньваць з пазіцыі плюс-мінус. Так, просто да шмат мы як нацыя мусім вызначыць некалькі дат, якія для нас прынцыповыя як святы, якія для нас ключавыя. Іншыя даты можна просто іх як бы мець на ўвазе. Вось, іх не абавязкова ацэньваць, няма такой задачы усяму у гісторыі ставіць плюсік-мінусік. Большасць падзей гісторыі кантраверсійныя. Вось, і таму ну это адна з такіх падзей. Это балючы удар па Польшчы, але падзея балючы удар па заходніх беларусах у рэшце рэшт, которые атрымалі это камуністычны рэжым. Ну але там з стратэгічнай перспектывы гэта да аб'яднанне Беларусі, якое нам дазваляе зараз быць незалежнай дзяржавай. Ну такая неадназначная падзея, все як бы без плюсаў мінусаў. Мы пачалі сённяшнюю нашу размову з віншавання да ўсіх наших слухачоў і гледачоў менавіта з той нагоды, што ў гэты дзень колькі это ўжо 34, здаецца. Да, 34, здаецца, гады таму былі ў якасці дзяржаўных прызнаныя нацыянальныя сімвалы бел-чырвона-белы сцяг і пагоня. Наколькі гэтая значная падзея і наколькі беларускае грамадства было да гэтага гатовае? Ох, ну мне падаецца, што тыя падзеі пачатку 90-х это ўжо гісторыя, і тут варта пра гэта гаварыць з гісторыкамі, якія займаюцца гэтым перыядам, бо там мне падаецца, мы таксама пачынаем там навешваць пэўны набор міфаў пра тыя падзеі. Калі гаворым пра іх з пазіцыі такіх абывацеляў, ну я тых зусім не памятаю, тых мінімальна памятаю, як бы вы больш, вось, але ну это важная дата. Адзінае, што праблема з пачаткам 90-х, што там этих важных дат шмат, да? Там канстытуцыю прынялі і незалежнасць абвесцілі, дэкларавалі, рэктыфікавалі, вось, і гэта адна з іх, але істотная, і тут жа важна, наколькі атрымалася пераканаць вот эту вот всю старую номенклатуру у тым, што гэтыя сімвалы, пра якія ім всё жыццё расказвалі, што яны нейкія фашысцкія і нацысцкія, што это сімвал незалежнай Беларусі. І ва ўсіх гэтых старых апаратчыкаў не знайшлося аргументаў супраць. Вось, я вельмі, ну, я слаба разумею, што там адбывалася ўнутры, да, то есть, як бы тут, напэўна, трэба зваць тых, хто ўдзельнічаў у гэтых падзеях. Але гэта цікавая сітуацыя, што колькі прапаганда не працавала, у момант X, калі раскрываюцца ўсе карты, так, аказваецца, што эта прапаганда не дуже працуе, што вот людзі, якім ўсё жыццё расказвалі, што это фашысцкія сімвалы, яны ўзялі і прынялі іх як нацыянальныя. І я думаю, што аднойчы такое здарыцца яшчэ раз. Толькі калі тады прымаліся гэтыя сімвалы ў якасці дзяржаўных, даводзілася
магаць нейкую супраціў наменклатуры, можа быть дзесьці закасцянеласці пэўнай часткі беларускага грамадства. Зараз гэта магчыма таксама застанецца, ну калі дойдзе до таго, што вяртаць гэтыя сімвалы, можа прасцей будзе з улікам 20-го года і гэтак далей, але дадаўся яшчэ адзін момант літоўскі. Я неяк задаў Віцісу Юрконісу пытанне, як будзем дзяліць пагоню, што ён-то сказаў мне, чаму мы будзем яе дзяліць, пагоня ў вас, а у нас Віціс. Але калі браць, ну так сур'ёзна, там ж вялікі супраціў ёсць. Да я думаю, што на ўнутрана беларускія справы гэта не дужа паўплывае. Мне падаецца, большасць беларусаў увогуле нават не ведаюць пра існаванне нейкага канфлікта гістарычна там паміж літоўцамі і беларусамі. Вось, і беларусы будуць ацэньваць зусім з іншых пазіцый, так, ім трэба будзе чаргова раз даказваць, што это там не западная правакацыя, а гэта традыцыйны наш тутэйшы герб. Вось, што калі казаць пра літоўскае грамадства, да мне падаецца, што ну зараз это все просто пена. Мне падаецца, збольшага яны з цягам часу нармальна ўспрымуць, калі мы кажам ну агулам пра грамадства, да, заўсёды будуць там радыкальныя як бы бакі і ў нашым грамадстве, і ў літоўскім. Вось, але да нармальна, так розныя пагоні. І ну па шчырасці тут вот мне падаецца ну лагічней радавацца таму, што на вялізнай тэрыторыі Беларусі вот эта пагоня як сімвал Вялікага княства літоўскага таксама будзе. Это будзе паказваць, наколькі вялікая была дзяржава Вялікае княства літоўскае калісьці. Мне здаецца, ад это выйграюць усе. Это пра веліч нашага супольнага мінулага. Вось, таму да я думаю, што ўсё павінна скласціся нармальна. Добра, Тимох, давай мы вернемся на адным толькі пытаннем да вось гэтага 17 верасня, але з такого пункту гледжання, калі толькі гэтую дату першы раз, ну как бы як свята пачалі і там рэжым пачаў прасоўваць, што вот будзем святкаваць, там все такое, шмат хто казаў, што не прымуць. Гэта далёкае, людзям гэта не цікава, ніхто там асобай, хто не ведае, хто не прымае і гэтак далей. Але адзін, другі, это зараз трэцяе, здаецца, трэці раз яны там святкуюць гэта ў сябе, і я гляджу, яны вельмі вялікія ідэалагічныя, рэсурсныя, фінансавыя намаганні для раскруткі гэтай сваёй свята как бы прынялі. І ці варта чакаць, што сапраўды вот так вот паступова, калі ў іх на тое будзе там колькі яшчэ гадоў наперадзе, і ўаб'юць у беларусам галаву, што да, вот наше такое значнае свята, значны дзень, як 9 там траўня. Не ведаю, ну тут вот добрае параўнанне. Вот 9 траўня стала для беларусаў важнай датай. То есть калі заўтра 9 траўня будзе адмененае як там нейкае дзяржаўнае свята, я думаю, унутры Беларусі процьма беларусы ўсё адно пойдуць і вечарам кульнуць чарачку. Вось. Але ці адбудзецца гэта з датай 3 ліпеня, якое, ну колькі гадоў ужо тут колькі 30 ужо таксама хутка 30 год, як яно дзяржаўнае свята. Вось, калі адмяніць 3 ліпеня, беларусы вечарам пойдуць кульнуць чарачку, от я не упэўнены, што шмат, як бы таму што неясна, да чаго эта дата прывязаная. З 9 траўня там хоць ну зразумелыя, ну это там старыкі, гэта боль, это перамога, это боль тых стратаў, ўсё-таки у кожнай сям'і жыве. 3 ліпеня людзі разумелі, што это крыху ідэалагічная гісторыя, і таму я досыць спакойна гляджу на гэта ну на гэтыя все новаввядзенні. Мне падаецца, гэта крыху такая пена, якая сыдзе. Это не значит, что под пеной застанутся такие чистые белорусские там змагары, вот идеально правильные на нашу думку. Беларусь меняется внутри. И я не могу сказать, як, я не ведаю. Вось, там вырастае некое новое поколение з іншым бачаннем Беларусі, не таким, як там у нас сфармавалася, не ведаю, у нашым коле, там у нулявыя гады, але яно не будзе таким ідэальна правільным, і яны ў пэўны момант, я думаю, просто перастануць успамінаць пра 17 верасня, калі аднойчы яно будзе адменена як свята, бо гэта ўсё просто пена. І ось, дарэчы, я у прапагандыстаў заўважыў такую адзін наратыў, які мяне вельмі здзівіў, што яны пачалі казаць у звязку з тым же самым 17 верасня, уз'яднаннем, тое-сёе, і потым прайшла такая думка, але потым з-за такіх, можа, дзесьці неправільных рашэнняў Сталіна Беларусь згубіла
пэўныя часткі сваёй тэрыторыі, і зараз яны знаходзяцца там у складзе варожых дзяржаў. Ну зразумела, што намёк ідзе на Вільню, на Літву і на частку Беласточчыны, ось Польшча. Я как бы спачатку здзівіўся, што гэта яны пра нейкія там прэтэнзіі тэрытарыяльныя загаварылі. З другого боку, ну варожыя, гэта вот Літва, Польшча, ну можа быць там нейкія там маюць яшчэ да Украіны, дзесьці там на Чарнігаўшчыне там пытаннічкі, але сяброўская краіна са Смаленшчынай ніякіх там пытаннічкаў няма. Ну это яшчэ раз пацвярджае, што для іх гэта просто палітычная гульня. Это інструмент, з якой яны могуць вот выкарыстаць розныя плюсы, сярод іншага ўзгадаць пра там вот Вільня, Беласток, конечно, пра Смаленск яны не будуць узгадваць, куды там вось, і я думаю, пра Чарнігаў не будуць узгадваць, хаця можна было б туды і глянуць, но вот Украіну начапаць не будуць, а вот Літву з Польшчай для таго, каб усходні брат парадаваўся, можна. Мне здаецца, яны нават мала карыстаюцца гэтым наратывам. Можна было больш, можна было б казаць, як уже тут такая перадваенная сітуацыя. Але вот дзіўным чынам як бы пускаць на мяжу тысячы мігрантаў і ствараць гуманітарны крызіс для іх увогуле не праблема. А вось у лоб казаць, што там, не ведаю, Лукашенко мае прэтэнзіі на Беласток і Вільню, яны, ну мне здаецца, не казалі яшчэ ніколі. Это такая ў іх загатовачка, напэўна, на будучыню. Яны пакуль прытрымліваюць, а можа вот аднойчы трэба будзе скарыстацца. Карацей, ну чарговая спроба выкарыстаць гісторыю дзеля сучасных вельмі дрэнных палітычных мэтаў. Як табе бачыцца, наколькі ці ёсць ну хаця бы там частка праўды ў словах тых жа самых прапагандыстаў, якія кажуць, што а палякі-то пра ўсходнія крэсы не забылі, там Гродна, Ліда, яны гэта ўсё памятаюць, страчаныя тэрыторыі і гэтак далей. Наколькі яно ёсць? Я памятаю, у 18 ці ў 19 годзе задаваў гэта пытанне, калі мы записывалі ідэю X Анджэем Пачобутам, задаваў яму. Вот скажи мне, кажу, як паляк, але вот як грамадзянін Беларусі. Ну, кажа, да няма ніякіх таких вот, але разганяецца тэзма. Наколькі ёсць у ёй падставы? Ну, я таксама, ну, колькі ўжо 4 гады жыву ў Польшчы, я не могу сказаць, што я глыбока пагружаны ў польскае грамадства, але, ну, нідзе ніколі не бачыў такога. Ну, на самым скрайнім, радыкальным, калі палезці ў нейкія там чаты, нейкіх самых правых там футбольных фанатаў, напэўна, нешта такое праскоча, прычым хутчэй не як палітычная заява, а просто як такое, а вот жа ж у нас такое было, вось чаму у нас такога зараз няма. У польскім грамадстве гэтага няма, і больш за тое, мне падаецца, у польскім грамадстве відавочна ёсць зразумелыя як бы антывірусы супраць гэтых вірусаў. У іх, ну, даўно распрацаваны наратыў, які пачынаў распрацоўваць яшчэ Ежгідроіц. Это пасляваенныя часы, ён распрацоўваўся, ну, шмат дзесяцігоддзяў пра тое, што Беларусь, Літва, Украіна гэта з пазіцыі сімвалізма, гэта землі Рэчы Паспалітай, якім Польшча як старэйшы брат мусіць дапамагчы развіцца і захавацца. Вось. А з пазіцыі такой тактычна-практычнага это буфер супраць Расіі. І гэты буфер мусіць быць моцны. І мне здаецца, плюс-мінус у польскім грамадстве тут ёсць абсалютны кансэнсус на гэты бок, на гэтым пытанні. І я не бачу, як бы тут маглі развіцца нейкія радыкальныя вірусы ў гэтым кірунку. Таму, мне здаецца, гэтага няма. Ну так, Лейба, ну давай не будем нагнетать. Ну, калі пасярэдзіне Варшавы стаіць помнік акупаваным польскім мястам Гродна і Ліда, ну што вы тупіце? Слухайте, а ў цэнтры Мінска ўжо, здаецца, стаіць каля расійскай амбасады помнік Мурав'ёву-вешальніку. Здаецца, так? Ці каму яны там паставілі? Не ведаю, не адсочваю па шчырасці этой помнікі. І што гэта азначае? Ці нам што, зараз таксама там сказаць, каб прасоўвалі нейкія ідэолагі, там ставілі помнікі, дзе яшчэ што каму? Давайте глядзець, якія настроі ёсць у грамадстве, а не дзе калісьці каму з якой нагоды быў пастаўлены помнік. Вось акурат такі з гэтай нагоды вельмі важная тэма адукацыі, як мне падаецца, ну і падвышэння сваёй пісьменнасці і валодання нейкімі, пашырэння сваіх поглядаў і калагляду. Кніжны магістрат. Што адбываецца? У якім жыцці ён зараз? Што там новага і цікавага?
Книжный магистрат — это проект, ну, это, дарэчы, проект про суб'ектнасць, да, про тое, што хочацца самім на нешта ўплываць, а не чакаць, покуль вецер прынясе аднекуль нейкія навінкі. Кніжны магістрат — гэта, ну, такі грамадзянскі кааператыў. Вось, умовы вельмі простыя. Чалавек, які гатовы ўдзельнічаць у развіцці беларускага кніжнага рынка, подписывается на штомесяцовы донат памерам ад 10 до 100 еўра. І унутры супольнасці мы раз на пару месяцаў праводзім конкурс і выдаем гэтыя грошы, эту скарбонку нейкаму праекту, які, на нашу думку, найлепш там спрыяе пашырэнню беларускага кніжнага рынка. Ну, бо удакладню, мне здаецца, пры ўсіх развіццях сучасных тэхналогій, вот ютубаў, всего астатняга, кніга — это все-таки фундамент. Да? Як бы кніжка — это тое, што все яшчэ такі крыху каркас нацыі. Тут нікуды ад гэтага не дзенешся. У нас мала пішуць кніжак, таму што няма шансаў зарабіць на кніжках. Каб аўтар мог зарабіць на кніжках, патрэбна пашырэнне рынка. Яго можна пашырыць. Сотні тысяч беларусаў не даходзяць да беларускай літаратуры, хаця маглі б. І ёсць абсолютна, як бы, я ўпэўнены, практычныя метады, каб гэты рынок пашыраць. Вось, такая ідэя. Мы збіраемся, нас зараз каля 50 чалавек. Мы дзейнічаем паўгады, штомесяц данацім і пасля ў чаціку абмяркоўваем, на што лепей патраціць грошы, на які з праектаў. Але гэта вот канкрэтна вы, вот ёсць 50 чалавек, так. Я плачу, я і вырашаю. То есть вы не звяртаецеся да публікі, ну, да грамадства, публікі неправільнае слово, да грамадства шырокім сэнсе, што, маўляў, ну да, вот, напрыклад, ты зараз не можаш далучыцца і выдаткаваць грошы, сам знаходзішся ў цяжкім становішчы, але выкажы сваё меркаванне і гэтак далей. То есть так не робіцца. Не, чыста ўнутраная прамая дэмакратыя. Вось, у нас ёсць унутраны статут, у нас ёсць выбраны маршалак, ну, мяне выбралі маршалкам, але это былі выбары. Вось, то бок такая маленькая дэмакратыя ўнутры. Мы за гэтыя паўгады падтрымалі 3 праекты, і я крыху раскажу, каб просто была зразумелая логіка. Першае, мы інвеставалі досыць невялікую суму ў выдавецтва Гутенберг. Там ідэя ў тым, што калі кніжка, якую мы інвеставалі, «Холодныя землі» называецца, такі... Карнауха, да, дарэчы, ён быў у нас тут у студыі. Такі цікавы містычны дэтэктыў. Вось, калі кніжка будзе прададзена, нам гэтыя грошы вернуцца. І тут ідэя вельмі простая ў тым, што беларускім выдавецтвам вельмі не хапае зараз абаротнага капіталу. Да? Вот просто каб выдаваць больш. Бо, ну, про это все казалі. Там Янушкевич про это перыядычна кажа, што кнігі просто ў чарзе стаяць, няма грошаў, каб іх выдаць. Вось, таму патрэбныя грошы, каб яны вернуцца назад нам, но ім просто іх трэба на іх выдаць больш кніг. Вось, і мы спрабуем гэты падыход, і я думаю, што мы зможам у перспектыве праінвеставаць такім чынам больш выдавецтваў на большыя сумы, паступова, такім чынам даючы ім абаротны капітал, а самі не губляючы пры гэтым грошай. Вось, гэта першая справа. Зараз мы запусцілі такі праект «Скарбонка нон-фікшн». Гэта наша гіпотэза не прафесійная, але маем права. Вось, про тое, што беларускаму рынку вельмі не хапае кніг нон-фікшна. Вот такога вот папсовага, хітовага нон-фікшна про бізнес, космас, псіхалогію і як стаць багатым. Вось, гэта вельмі папулярныя кнігі ў замежжы, але у нас выдаўцы, самі пра гэта казалі, лічаць, што іх не будуць купляць, бо ўжо все прачыталі там ці па-расейску, ці па-ангельску. Вось, мы спрабуем праверыць гіпотэзу, што это не так, што беларусам трэба гэты вялікі кавалак рынка, і сабралі скарбонку ў $3000, якую атрымае выдавецтва, якое пагодзіцца перакласці нейкі вялікі хіт. Эты грошай недастаткова на цалкам выдання такой кнігі, але гэта неблагая матывацыя, каб яны захацелі самі пашукаць варыянты. Вось, зараз якраз ідзе галасаванне, выбіраем, пакуль не буду агучваць, але спадзяюся, хутка будзе прынята рашэнне, нейкі сусветны хіт пачне выдавацца, ну, это ж доўгі працэс, там аўтарскія правы, все такое, які сусветны хіт пачне выдавацца па-беларуску в наступным годзе. Вось, то бок я хочу дакладніць, што мы шукаем не просто варыянт падтрымаць нейкую чарговую кніжку, хаця, можа, і такое будзем рабіць, а шукаем нейкія такія доўгатэрміновыя стратэгіі, да, якія б малымі грашыма сапраўды дзесьці зварухнулі крыху кніжны рынок беларускі, там управа, улева, там кудысьці, напрыклад, шмат зараз абмяркоўваем тэму, якім чынам можна коміксы ўвесці ў беларускі кніжны рынок. Дзеці чытаюць коміксы, падлеткі чытаюць коміксы, па-беларуску іх амаль што няма. Вось, думаем пра нейкі там конкурс, падтрымаць не конкурс, нешта такое, каб з'явілася больш коміксаў. Ну і вот такім
у такім рэчышчы дзейнічаем, хочацца, каб нас стала больш. Вот, дарэчы, наш сёння самы актыўны каментатор Лейба Бронштейн то накидывае, то как бы задае добрыя пытанні. Зміцер, спытайцеся, як да іх уступіць. Я згодны з падобнай сістэмай працы. Ну, правда, далей ідзе вот, ну, у адпаведнасці з прозвішчам Бронштейн. І гешэфт потым у адсотках укладзеных. Я за. Дарэчы, гешэфт у адсотках маеце? Не, пакуль што фармальна не, бо гэта пачынаць, гэта цікавая ідэя, да якой я хачу аднойчы дарасці. Кааператыў — гэта месца, дзе калі не ўдзельнікі кааператыву, то сам кааператыў як структура могуць атрымліваць прыбытак. Гэта было б цікава так пачаць рабіць, так? Каб беларусы па свеце пачалі, не ведаю, там збіраць вялікія суммы, укладаць іх у нейкія там перспектыўныя бізнесы і пасля мець з гэтага грошы, нават калі хаця б не для сябе, то для кааператыва, які б траціў іх на нейкія карысныя беларускія праекты. Но да гэтага трэба дарасці. Мы пакуль што не бярем назад нейкіх грошай, то есть слова інвеставанне выкарыстоўваю ў фармаце, ну, мы далі хутчэй беспрацэнтны крэдыт, але мы тэсціруем. Аднойчы, я думаю... Чакайце, вот вы далі Гутенбергу на выдачу кнігу Карнауха «Холодныя землі». Кніга будзе прадавацца, судзячы па тым, якая цікавасць да яе ёсць, яна прадасца з нейкім прыбыткам, ну, прынамсі, грошы, якія вы далі, вам вернуцца. Да. Ну, тут же про проценты вядуцца. Вот. Хаця, дарэчы, хачу зрабіць рэкламу. У Гутенберга ёсць гэта прапанова. Мы на яе ў свой час і прыйшлі. Яны прапануюць фармат інвеставання. То есть можна прыйсці, убачыць нейкую кнігу, якая хутка будзе выдавацца, даць на яе грошы, і Гутенберг гарантуе вяртанне гэтых грошай з пэўным адсоткам, калі кніга будзе распрададзеная. Гэта прапанова для, ну, прыватных спонсораў. Вось, таму майце на увазе, што іх можна звяртацца з гэтай прапановай. Калі вяртацца да магістрата, мы пакуль дарастаем да гэтай ідэі. Пакуль што яшчэ, напэўна, не гатовыя. Вот будзе нас чалавек 200, дапрацуем і ўнутраныя структуры, і тады... Вот, як Лейбу да вас далучыцца? Пішыце беларускія магістраты ў інстаграме, ёсць, ну, наш аккаунт, пішыце ў прыват, мы вам дашлем спасылку. У нас пакуль што такі крыху сарафанным радыё далучэнне, мы не спяшаемся, трэба ўнутры ўсё как бы наладзіць, і тады ўжо, можа, цалкам адкрыем уваход. А пакуль што, ну, можна пісаць нам у інстаграм, і мы далучым. Я папрашу нашага СММшчыка, каб ён дадаў інстаграм кніжнага магістрата ў апісанні нашага стрыма, і потым жадаючыя далучыцца могуць вось праз гэтую спасылачку зайсці і закінуць сваю інфармацыю, задаць пытанні, атрымаць адпаведныя адказы. Так, давайте контакты гэтага Гутенберга, мяне гэта зацікавіла. Ну, прычым тут Гутенберг? Можете і Гутенберг, конечно, у Кракаве выдавецтва. Сайт, ёсць сайт. У іх ёсць сайт, просто... Асобная там спасылачка для інвестараў. Вот, як бы, можна прыходзіць да іх. Ну што ж, чаго чакаць, якіх ініцыятыў ад цябе бліжэйшым часам? Ну, я з галавой, ну, калі казаць пра як бы гістарычны фармат, то, ну, мы пакуль вот разбіраемся з сармацкімі вусамі, прывыкаем да іх, і там будзе яшчэ адна навіна, ну, я пакуль не гатовы яе агучваць. Працуем над цікавым міні-праектам. Вось, калі казаць пра магістраты, то, ну, дальше, шырше, выше. То есть хочацца кніжна давесці хаця б да сотні, і зараз працуем над стварэннем яшчэ аднаго магістрата у іншай сферы. Вось, пакуль не могу сказаць, у якой, але у ідэале хочацца бачыць некалькі магістратаў, каб была цэлая сетка, якія б закрывалі тэму беларускай адукацыі ў замежжы, спорта, там, развіцця Ютуба, ну і любых тэм, якія ў голову прыйдуць. Ну і ўсё это працуе на тое, каб беларусы ў замежжы і не толькі ў замежжы захоўвалі цікавасць да свайго, да беларускага. Не просто захоўвалі, каб яны пачалі разумець, што яны могуць чого-то дасягаць самі, сабраўшыся разам. Это вот пра суб'ектнасць, не пра тое, што мы чакаем чогосьці зверху, збоку, а пра тое, што мы ствараем тое, што нам трэба. Калі мы что-то хочам, мы аб'ядналіся, выдзелілі грошы на менеджера, які это можа зрабіць, атрымалі вынік. Не так все просто, як я гавару, але вот у гэтым кірунку трэба рухацца. Дзякуй вялікі. Ну што ж, яшчэ раз нагадываю ўсім, па-першае, хто хоча далучыцца да кніжнага магістрата, спасылачка на інстаграм будзе тут у нас у апісанні. Калі ласка, пішыце, далучайцеся. Не прапускайце свежыя выпускі сармацкага вуса. Хай гэта і тут называюць у нас польскім праектам Акудовіча.
ну ці пра польскім праектам Акудовіча. У любом выпадку мне асабіста таксама нешта ведаць не толькі пра гісторыю Беларусі, але і пра гісторыю суседніх народаў, звязаную з гісторыяй Беларусі, і украінскую у звязку з беларускай, і польскую, і літоўскую, а можа і далей якую-нибудь французска-беларускую гісторыю і гэтак далей. Таму подписывайтеся, глядзіце праграмы на Белсаце Сармацкі вуз, зараз ужо не скарыны вусы, але Сармацкі вуз. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, каб не пропускать наши цікавыя стрымы. До сустрэчы, жыве Беларусь.